эфіры тэлеканала Віцебск выніковая інфармацыйная праграма 7 дзён. Нічога лішняга, толькі галоўнае. Мы падводзім вынікі адыходзячага тыдня. Сёння нядзеля, 26 лютага, у студыі Вольга Шмаргун. Вітаю вас. У Віцебску падвялі вынікі работы першага ў Беларусі медыка-фармацэўтычнага кластера. Тут прайшло пасяджэнне назіральнага савета Саюза медыцынскіх, фармацэўтычных і навукова-адукацыйных арганізацый. У вобласці працягваюцца прыёмы грамадзян па пытаннях рэалізацыі нормаў дэкрэта нумар 3 аб папярэджанні сацыяльнага ўтрыманства. Толькі ў Віцебскі гарвыканкам падалі амаль 5000 заяў. Да дня абаронцаў айчыны і ўзброеных сіл Рэспублікі Беларусь. Мітынг на плошчы, дзень адкрытых дзвярэй у дэсантнікаў і спаборніцтва па кулявой стральбе на лосведа. Сотую маладую пару, якая ўзяла шлюб у год стагоддзя органаў ЗАГСу Беларусі, зарэгістравалі ў Віцебску. Сям'я Казловых цяпер назаўсёды ўпісала свае імёны ў гісторыю горада. Акцыя «Прызыў», тэлерадыёкампанія «Віцебск» і абласны ваенкамат арганізавалі арыгінальны конкурс. Пераможца атрымаў скутер. У аснове павелічэння эфектыўнасці работы народна-гаспадарчага комплексу зніжэння вытворчых затрат. На пасяджэнні аблвыканкама разгледжаны вынікі сацыяльна-эканамічнага развіцця вобласці за мінулы год і агучаны задачы на бягучы. З падрабязнасцямі Інна Кірыенкава. По-ранейшаму сур'ёзная ўвага надаецца рэальнаму сектару эканомікі. Падзенне аб'ёмаў вытворчасці, скарачэнне працоўных месцаў і ў цэлым пагаршэнне фінансавага стану летась назіралася на кожным трэцім прадпрыемстве. Як вынік, вобласць недаатрымала 40,5 мільёна рублёў грашовай выручкі. У студзені бягучага года сітуацыя таксама пакуль не выклікае аптымізму. Індэкс прамысловай вытворчасці склаў 88%. І гэта найгоршы паказчык у рэспубліцы. Третий год подряд в январе снижают индекс промышленного производства. Глубокский, Чаштынский, Шумилинский районы и город Витебск. Напалову скараціліся аб'ёмы інвестыцый. Іх прыцягненне ў рэальны сектар эканомікі – асноўная крыніца для паляпшэння яго работы. Чамусьці не да канца разумеюць гэта ў рэгіёнах. Мясцовыя чыноўнікі часцяком фармальна падыходзяць да падрыхтоўкі і рэалізацыі інвестпраектаў. І гэта замест таго, каб карэнным чынам змяніць адносіны да інвестара і павярнуцца тварам да таго, хто гатовы ўкладваць грошы ў развіццё рэгіёну, адкрываць новыя прадпрыемствы і ствараць новыя працоўныя месцы. Во всех без исключения регионах есть чему заняться предпринимательскому сектору. При нашей активной поддержке, конечно. Добавьте к этому проекты по созданию устойчивых сырьевых зон, а это то, что обязано получить развитие в каждом районе области. И вот вам стратегия развития как минимум на ближайшие 10-15 лет. Не надо быть глубоким маркетологом, чтобы понимать, что лен, торф, древесина, изделия из них будут востребованы на мировых рынках постоянно, и не только в России. Многія прадпрыемствы нават не ў стане разлічыцца за спажываемыя энергарэсурсы. Да прыкладу, у аднаго толькі обальскага керамічнага завода пазыка за газ дасягнула 6,5 мільёна долараў. Фінансавага аздараўлення патрабуюць большасць суб'ектаў гаспадарання дзяржаўнай формы ўласнасці. Неабходна шукаць рашэнні. Важным крокам павінна стаць работа па зніжэнні вытворчых затрат. Никто не занимается снижением затрат. Это касается мясомолочной переработки. Не говоря уже про сельскохозяйственную организацию. Вот ваши деньги там. Там и энергетика, там и фонд развития, и все остальное, и все другие отчисления. Не занимайтесь. А, наверное, прошло время, чтобы кто-то детально, по порядке какой-то отжеродности, разложил всю экономику каждого вашего предприятия. Показал источники, где можно найти вот эти резервы, где они есть, как сократить энергетику, как сократить газ. Как увеличить эффективность? Паколькі прамысловасць – основа фарміравання валавога ўнутранага прадукту, менавіта ад яе работы будзе залежаць стан эканомікі ў цэлым. Інна Кірыенкава, Александр Прыстаўка, навіны Віцебск. Будынкі клуба ў вёсцы Пышна Лепельскага района і школы ў вёсцы Пронская на Лёзненшчыне выставілі на аўкцыён за одну базовую велічыню. Умова продажу нерухомасці, ажыццяўлення на гэтых аб'ектах прадпрымальніцкай дзейнасці. Усяго ў лютым фонд «Віцебск Аблмаёмасць» спрабуе прадаць з аўкцыёнаў некалькі пабудоў былых клубаў, бібліятэк, школ, дзіцячых садкоў і аптэк у Віцебскім, Глыбоцкім, Докшыцкім, Лепельскім, Сенінскім і Шумілінскім раёнах. Іх кошт зніжаны на 20, 50 і 80%. На апошні дзень лютага прызначаны аўкцыён па продажы памяшкання ў школы вучэбна-вытворчага камбіната ў Полацку. На днях айчынны інвестар выкупіў цагляны будынак лазні ў вёсцы Мазалава Віцебскага раёна. Тут плануюць арганізаваць выпуск сувенірнай прадукцыі. Усяго з пачатку года фонд «Віцебск Аблмаёмасць» рэалізаваў з аўкцыёнаў 6 аб'ектаў нерухомасці на агульную суму 51,5 тысячы рублёў. Плошчы, якія не выкарыстоўваюцца, скараціліся больш чым на 6,5 тысяч квадратных метраў.
Прыкладам таго, як магчыма выкарыстоўваць пустуючыя плошчы, стала новае віцебскае прадпрыемства па выпуску гандлёвага абсталявання. Яно ўжо рыхтуе на адпраўку на расійскі рынак першую партыю прадукцыі. Завод пачаў працаваць на тэрыторыі свабоднай эканамічнай зоны Віцебск. У яго стварэнні ўдзельнічалі галандскі, беларускі і польскі капіталы. Аб'ём інвестыцый склаў каля 8 мільёнаў долараў. Віктор Праліч пра новыя магчымасці старых вытворчасцяў. Таварыства з абмежаванай адказнасцю зарэгістраванае як рэзідэнт свабоднай эканамічнай зоны Віцебск у жніўні 2014 года. Прадпрыемства размясцілася ў даўно невыкарыстоўваемых будынках завода «Віцязь». А вось уся тэхналагічная начынка ладзілася з нуля. Сёння гэта сучаснае прадпрыемства, 80% вытворчасці, аўтаматызаваны працэс. Основную программу пишет технолог. Наша работа только заключается в расположении листа, установлении режимов резания, ну и, естественно, контроля качества, контроля резки самой. Завод спецыялізуецца на вытворчасці абсталявання для гандлёвых сетак. Геаграфія паставак краіны мытнага саюза. Беларусь, Россия, Казахстан. Магутнасць 1000 тонн металлу за год. Першыя 5 фур ужо гатовы для адпраўкі, чакаюць толькі адмашкі заказчыка. Адна з буйных гандлёвых сетак России заказала не толькі гандлёвыя стэллажы, але і кассовые блоки. Рынок России и Беларуси, он большой, и потому есть потребность в мощностях именно поближе к клиенту, чтобы уйти от лишней логистики, лишних затрат на транспортировку материала. Ну, это понятно. И этим же мы планируем снизить свою себестоимость нашей продукции. Соответственно, и доставки, срок доставки уменьшается. Ну и, соответственно, контакт с клиентом лучше, потому что мы находимся все-таки ближе к нему. На прадпрыемстве зараз працуюць каля 1,5 работнікаў, аднак у планах падвоіць колькасць вакансій з уводам у эксплуатацыю другой чаргі праекта. А гэта дазволіць вырабляць поўны спектр гандлёвага абсталявання ад касавых боксаў да халадзільнікаў. Выхад завода на праектную магутнасць запланаваны на 2019 год. Віктор Праліч, Александр Прыстаўка, навіны Віцебск. Палепшыць якасць паслуг, знізіць выдаткі на іх аказанне і павысіць эфектыўнасць работы жыллёва-камунальнай гаспадаркі. Прыярытэтныя задачы галіны на 2017 год акрэслены на 31-й сесіі Віцебскага абласнога савета дэпутатаў. Індыкатар даступнасці жыллёва-камунальных паслуг, своечасовая і поўная іх аплата спажыўцоў, што ў сваю чаргу цесна звязана з коштам. Даведзенае ўрадам заданне па зніжэнні выдаткаў арганізацый, якія аказваюць жыллёва-камунальныя паслугі, вобласць выканала на 100%. Агульная сума экономии за минулый год склала больше за 38 миллионов рублей. Приоритетными направлениями работы жилищно-коммунального хозяйства в области в 2017 году будет являться соблюдение установленных социальных стандартов в области жилищно-коммунального обслуживания населения, инвестирование средств в модернизацию основных фондов в рамках реализации программы «Комфортное жилье. Благоприятная среда», дальнейшее снижение затрат при оказании жилищно-коммунальных услуг на основе внедрения энергосберегающих мероприятий, оптимизации норм нормативов. Большой объем работ предстоит выполнить с организацией отрасли по подготовке проведения областного фестиваля ярмарки тружеников села Дожинки 2017 в городе Дубровно, Дубровинском районе, Дня белорусской письменности в городе Полоцке, а также реализация проекта «Деревня будущего» городского поселка Купы-Саршанского района. Таксама падчас сесіі разглядалася работа дарожнай гаспадаркі. Больш за 25 мільёнаў рублёў летась укладзена ў выкананні работ на мясцовых аўтамабільных дарогах. Для рацыянальнага выкарыстання бюджэтных сродкаў у гэтым годзе складзены пералік дарожных аб'ектаў, якія будуць адрамантаваныя ў першую чаргу. У Віцебску падвялі вынікі работы першага ў Беларусі медыка-фармацэўтычнага кластера. Саюз уключае ў сябе вядучыя прадпрыемствы ў вобласці фармацэўтыкі. Яго мэта – распрацоўка, вытворчасць і рэалізацыя інавацыйных медыцынскіх прэпаратаў на тэрыторыі краіны. Зараз у планах цеснае супрацоўніцтва з замежнымі калегамі. Аб гэтым у прыватнасці ішла размова на пашыраным пасяджэнні Назіральнага савета Саюза медыцынскіх, фармацэўтычных і навукова-адукацыйных арганізацый «Медыцына і фармацэўтыка. Інавацыйныя проекты». Падрабязнасці у Віктора Праліча. Кластерны падыход у фармацэўтычнай палітыцы з'ява новая для Беларусі. На Віцебшчыне такое аб'яднанне пачало працаваць у жніўні 2015-го. У яго ўвайшлі медыцынскі універсітэт, кампанія «Нацвіт» і некалькі прыватных прадпрыемстваў. Атрымаўся ланцужок зацікаўленых ад падрыхтоўкі спецыялістаў да вытворчасці інавацыйных лекаў. Сейчас фармацевтическая отрасль развивается очень динамично, очень быстро. Она востребована. И здесь очень важно идеи
быстро воплотить, на хороших базах опробировать их, именно научных базах, я имею в виду таким, как является наш университет, и затем передать производство. Вот идея нашего сотрудничества. Наука, кадры, производство. Навукова-даследчым ядром кластера з'яўляецца Віцебскі медуніверсітэт, тут жа створаны цэнтр трансферу тэхналогій. Ён уключаны ў інавацыйную праграму развіцця Беларусі на 2016-2020 гады. Яго дзейнасць значна паскарае працэс стварэння медпрэпаратаў, улічваючы той факт, што кластер-праект малады, сёння ён адкрыты для супрацоўніцтва з расійскімі калегамі. Ужо рэалізуюцца два сумесныя праекты Санкт-Петербургской хіміка-фармацэўтычнай акадэміі. Участниками являются высшее учебное заведение научной организации Республики Беларусь и Российской Федерации. Мы планируем, что объем финансирования, если, скажем, мы убедим представителей союзного государства, он будет составлять $1 миллиард российских рублей. В том числе это как раз инвестиции в научно-образовательную инфраструктуру, в том числе Витебского медицинского университета, химико-фармацевтической академии. И также это инвестиции в технологии, в продукты, ну и, соответственно, в кадры преподавателей, студентов, тех, кто вот обучается в учебном заведении. На пасяджэнні Савета Саюза медыцынскіх фармацэўтычных і навукова-адукацыйных арганізацый «Медыцына і фармацэўтыка. Інавацыйныя праекты» гаварылі і о перспектывах, и об задачах. Основной задачей кластера будет являться развитие компетенции и решение тех вопросов, которые являются актуальными сегодня на фармацевтическом рынке. То есть основные те вопросы, которые позволят ускорить разработку препаратов, проводить исследования на международном уровне. Сёння Саюз аб'ядноўвае каля 15% айчынных фармацэўтычных прадпрыемстваў. Плануецца, што іх колькасць да канца рэалізацыі праграмы значна павялічыцца. Віктор Праліч, Александр Прыстаўка, навіны Віцебск. Сучасныя формы эканамічнага супрацоўніцтва ідуць разам з перадавымі банкаўскімі тэхналогіямі. Усё больш беларусаў пачынаюць карыстацца паслугамі фінансавых устаноў дыстанцыйна. І зараз у нашай студыі вядучы спецыяліст Віцебскай дырэкцыі Белінвестбанка Сергей Гундзірак, які падрабязней раскажа пра гэтыя і іншыя фінансавыя навіны. Вітаю вас, Сергей. Здравствуйте, Ольга. Действительно, каждый третий житель Беларуси активно использует дистанционные банковские системы. По данным Главного управления Национального банка Республики Беларусь по Витебской области, свыше 30% платежей жители региона совершают при помощи банковских платежных карточек. На текущей неделе Национальный банк также отметил и рост объемов безналичных валютообменных операций. В январе население приобрело безналичным способом почти каждый 4-й доллар или евро. Кстати, покупка валюты в онлайне также отличается и более выгодными курсами. Некоторые эксперты рекомендуют Национальному банку быстрее приблизить ставки по новым кредитам к уровню инфляции. В январе текущего года средняя ставка по вновь выдаваемым кредитам юридическим лицам составила 19,8% годовых, физическим лицам 19,1%. Снижение ставок по кредитам следует ожидать и по результатам февраля месяца. Белинвестбанк, в свою очередь, предлагает уже сегодня перекредитовать вашу задолженность в другом банке по ставке от 16,6% годовых. Теперь о курсах валют. Начало текущей недели для белорусского рубля ознаменовалось укреплением к доллару и евро. Однако 23 февраля курсы валют изменили направление своего движения. Американская и европейская валюты прекратили снижение и пошли в рост, а российский рубль, наоборот, незначительно упал. В итоге на сегодня курс российского рубля составляет 3 рубля 24 копейки. Курс евро достиг отметки в 1 рубль 99 копеек. Доллар остановился на уровне 1 рубль 88 копеек. С вами были финансовые новости от Белинвестбанка. Всего доброго. Дзякуй, Сергей. Гэта выніковая інфармацыйная праграма «7 дзён», і мы працягваем.
У Віцебскай вобласці працягваюцца прыёмы грамадзян па тлумачэнні нормаў дэкрэта нумар 3 аб папярэджанні сацыяльнага ўтраманства. У суботу жыхароў прымаў старшыня Віцебскага гарвыканкама Віктор Николайкін, а напярэдадні прыём вяла яго намеснік, старшыня гарадской камісіі па разглядзе заяў аб прадастаўленні падатковых ільгот і дзяржаўнай падтрымкі Зінаіда Каралёва. Прыём працягваўся да апошняга чалавека, так толькі ў Віцебскі гарвыканкам падалі амаль 5000 заяў. Камісія разгледзела 60% зворотов, полова из них задоволены. Я, допустим, работала преподавателем кружка, и это регламентированная работа. Родители не смогли оплатить в должной мере кружки, и я оказалась без работы. И вот с сентября до декабря месяца, ну, допустим, за 2015 год, который рассматривается, я осталась безработная. У тым, што плаціць падаткі, абавязак кожнага грамадзяніна, упэўнены мастацтвазнаўца з Віцебска Ірына Дашкоўская. Зараз яна рамеснік, а вось у 2015-м нечакана для жанчыны ў кар'еры здарыўся перапынак. Нядаўна яна атрымала ліст з падатковых і вырашыла аспрэчыць патрабаванне аб выплаце збору. Прыйшла на прыём і на падставе прадстаўленых дакументаў атрымала станоўчы адказ. То, что создана комиссия, это правильно, потому что пришли люди, которые на самом деле это интересно. Налоги платить надо всегда, потому что на самом деле, ну, ребенок ходит в школу, например, там ходит в поликлинику. Это же бюджетная сфера. Сярод тых, хто прыйшоў з пытаннямі, былі маладыя людзі і пенсіянеры. Цяжкая хвароба, вучоба, працяглыя пошукі працы. Сітуацыі ва ўсіх розныя, падыход індывідуальны. Намеснік старшыні Віцебскага гарвыканкама Зінаіда Каралёва раіцца з членамі камісіі. Дае даручэнні рабочай групе разгледзець не толькі магчымасць вызвалення ад выплаты, але і працаўладкавання. Отдельным гражданам пытаемся оказать содействие в трудоустройстве. В некоторых уже трудоустроили. На рассмотрение еще ряд заявлений по трудоустройству непосредственному. Люди приходят не только именно освободите, но еще и помогите трудоустроиться, если вопросы какие-то есть. Поэтому продолжается работа комиссии, рассматривается комплексно. Все документы максимально анализируются для того, чтобы сложилось представление, есть ли объективная причина, чтобы возможно было освободить от уплаты сбора. Толькі ў Віцебскі гарвыканкам падалі амаль 5000 заяў. Камісіі разгледжана 60% зваротаў, амаль палова з іх задаволены. Па вобласці ў сувязі з цяжкай жыццёвай сітуацыяй ад збору поўнасцю альбо часткова вызвалена каля 400 жыхароў рэгіёну. Работа са зваротамі працягваецца. На разглядзе знаходзіцца яшчэ некалькі соцень заяў. Настасья Броўка, Леонид Табола, навіны, Віцебск. Між тым, трэба нагадаць, дэкрэт нумар 3 накіраваны перш за ўсё на захаванне сацыяльнай справядлівасці. Ніводная краіна не можа нармальна існаваць і развівацца, калі адны добрасумленна плацяць падаткі, а іншыя атрымліваюць зарплату ў канвертах і лічаць сябе нікому не павіннымі. Гэта добра разумее моладзь. Па ўсёй краіне стартаваў праект БРСМ «Выбіраем студатрад». Сёлета акцыя праходзіць пад слоганам «Праца крута». Ён найбольш ёмка характарызуе адносіны маладых людзей да магчымасці зарабіць грошы у складзе студэнцкага атрада і такім чынам падтрымаць сямейны бюджэт і сваіх бацькоў, да і наогул да працы ў цэлым. Ну, я вот как бы пытаюсь экспериментировать с каждым годом, пытаюсь что-то вот разное выбрать, чтобы везде побывать и все посмотреть, потому что это очень интересно. Студотрядовское движение дает на самом деле очень много молодежи. Это возможность и уехать куда-то на юг на лето, это и возможность заработать хорошие деньги. Честно, я за труд. Я против социального иждивенчества. Я вот полностью, если есть возможность, то почему бы не поработать, почему бы не иметь карманные деньги? Тем более, когда ты студент, не работаешь официально. А вот кто безработный, я их вообще не понимаю. Не поддерживаю, скажем так. Летась больш за 9000 маладых людзей працавалі ў складзе студэнцкіх атрадаў, педагагічных, сервісных, сельскагаспадарчых, медыцынскіх. У тым ліку 185 чалавек атрымалі працу за межамі у суседняй Расіі. Сёлета плануецца працаўладкаваць не менш за 10 000 юнакоў і дзяўчат. Прычым жадаючых далучыцца да студатарадаўскага руху з кожным годам становіцца больш.
Парад войскаў і мітынг прайшлі ў Віцебску з нагоды Дня абаронцаў Айчыны і ўзброеных сіл Рэспублікі Беларусь. Кіраўніцтва вобласці, прадстаўнікі дэпутацкага корпуса, прадпрыемстваў і грамадскіх арганізацый, ветэраны і школьнікі сабраліся на плошчы Перамогі каля манумента савецкім воінам, партызанам і падпольшчыкам. Вялікая ваенна-патрыятычная праграма пачалася з ускладання кветак і вянкоў да помніка воінам-вызваліцелям. Пасля некалькі батальёнаў прайшлі урачыстым маршам, а рота ганаровай варты выступіла з аркестрам. Увечары жыхароў і гасцей абласнога цэнтра сабрала святочная праграма ў канцэртнай зале «Віцебск». Урачыстыя мерапрыемствы, прысвечаныя Дню абаронцаў Айчыны і ўзброеных сіл Рэспублікі Беларусь, прайшлі ва ўсіх раёнах вобласці. Каля сотні віцяблян 23 лютага акунуліся ў вайсковыя будні. На тэрыторыі 103-й гвардзейскай асобнай мабільнай брыгады ладзіўся дзень адкрытых дзвярэй. У гасцях людзі розных пакаленняў. Адны ацэньвалі выставу зброі і ваеннай тэхнікі, іншыя назіралі за падрыхтоўкай парашутыстаў. А Артур Смалякоў раскажа пра ўсё цікавае, што тут адбылося. Дэвіз «Ніхто, акрамя нас» для вайскоўцаў 103-й мабільнай ужо даўно стаў жыццёвым крэдам. Па буднях і святах поўная баявая гатоўнасць. Дзень абаронцы Айчыны тут пачынаецца з урачыстага пастраення, потым узнагароджваюць лепшых. Побач з дэсантнікамі самыя блізкія. Сёння ў злучэнні дзень адкрытых дзвярэй. Доступ в соединение у нас беспрепятственный, поэтому любой желающий человек может спокойно зайти в бригаду и изучить условия быт, технику, вооружения, все спокойно, доступно. Все любят посетить казарму, увидеть, как непосредственно там отдых, сон военнослужащих осуществляется. Всегда хочется потрогать собственными руками то вооружение, технику, стрелковое оружие, которое у нас на вооружении в соединении стоит. Убачыць і прасякнуцца вайсковым жыццём прыйшлі каля сотні гараджан. Военные запэўніваюць, 23 лютага ў брыгадзе заўсёды шматлюдна. Самое главное, что ребенку нравится, это очень полезно для него. Я уже отслужил, мне это не надо. А ребенку очень интересно на будущее, на перспективу. Он видит солдат, как они стреляют, прыгают, занимаются, маршируют. Очень интересно. Да, Даня? Да. Скажи, что тебе понравилось больше? У вазе гасцей выстава баявых машын, велізарная колькасць зброі і падрыхтоўка дэсантнікаў. На рахунку Сергея Шумскага 5 скачкоў з парашутам. Трывога, эмоцыі, перажыванне. Успамінае, што страшна было толькі ў першы раз. Всего 5 прыжков. То есть первый обучающий прыжок идет. Второй уже там посложнее уже с автоматами. И так они усиливаются, все сложнее и сложнее становится. Ну, первый прыжок страшно, конечно, было все-таки первый. Но смогли. Все нормально. Ты к этому готовят хорошо, то есть как-то уже подготовленно к этому идешь, уже осознаешь, что все должно получиться. У салдацкіх казармах заўсёды чысціня і парадак. Тут і фэн-шуй не патрэбны. Усё неабходнае для адпачынку і працы над сабой у наяўнасці. Для таго, каб трымаць марку, трэба ўлічваць кожную дэталь. 2 гадзіны на святочны кінасеанс, далей па звыклым распарадку. Заўтра гэтых хлопцаў зноў чакаюць ваенныя будні, якія вучаць мужнасці і патрыятызму. Артур Смалякоў, Сергей Котаў. Навіны Віцебск. Міжнародную патрыятычную акцыю правялі актывісты руху «Марское братства непарушнае» у Віцебскай школе нумар 8, якая носіць імя героя-падводніка, капітана 3-го рангу Анатоля Іспянкова. Урок мужнасці тут правялі ветэраны флоту СССР і госці з Геленджыка, горада-пабраціма Віцебска. Узгадалі малавядомыя старонкі гераічнага мінулага паўднёвага гарадка і расказалі пра подзвіг марскога гарнізона пад камандаваннем ураджэнца Беларусі віцэ-адмірала Георгія Хласцякова. У гонар праслаўленага беларуса знялі фільм, які паказалі ўдзельнікам патрыятычнай акцыі. Мы имеем общих героев, у нас общая история. Мы очень близки, наши народы – братские народы. И очень хочется, чтобы наши дети, наши потомки тоже знали об этом и не забывали. Это, конечно, очень здорово, это очень хорошо, что поддерживаются вот эти вот связи. Мы будем о них узнавать, они будут о нас узнавать еще больше. Вот они впервые приехали в Геленджик к нам, и они будут знать о нас. Ну, будем оставаться друзьями и побратимами.
Па выніках акцыі «Вялікая і малая зямля» будзе створаны грамадскі расійска-беларускі патрыятычны цэнтр імя Георгія Халасцякова ў Геленджыку. Ён будзе займацца праектамі, якія садзейнічаюць умацаванню дружбы паміж краінамі-суседкамі. Моцны парывісты вецер і нізкая тэмпература не сталі перашкодай для сапраўдных афіцэраў, якія прынялі ўдзел у першых спаборніцтвах па кулявой стральбе, прысвечаных Дню абаронцаў Айчыны, на прызы старшыні Віцебскага абласнога выканаўчага камітэта. 9 зборных, прадстаўнікоў сілавых ведомстваў і каманда аблвыканкама аспрэчылі званне мацнейшай у стральбе з пісталета Макарова. У ціры на ваенным палігоне у Лосвіда пабываў і Сергей Мисурагин. Наверное, сегодня положим хорошую традицию, потому что мы делаем общее дело, я всегда говорю. Только дело у нас складывается у каждого по-своему, а вот защищать Родину, уметь профессионально держать оружие, это действительно то, что должен уметь каждый мужчина. Падобнае рэдка ўбачыш. У адным страі сабраны стралкі, дзе самы малодшы па званні падпалкоўнік. Але зараз усе знаходзяцца ў роўных умовах. Дождж і моцны парывісты вецер нікога не шкадуюць. На агнявым рубяжы таксама ніхто з прадстаўнікоў сілавых структур не мае перавагі. Сваёй зброей на стрэльбішчы карыстацца нельга. Для того, чтобы все находились в равных условиях и оружие было, естественно, предоставлено командованию 3-й бригады. Потому что каждый со своего пистолета, если будет стрелять, в облсполкоме нет оружия. Это будет нечестная борьба. 3 пробныя стрэлы і 10 заліковыя. На першы позірк ніякай складанасці агнявая сесія не выклікае, але гэта вельмі падманлівае ўражанне. Дакладна страляць гэта цэлая навука, дзе трэба ўлічваць дзесяткі разнастайных фактараў, каб куля дакладна трапіла ў цэль. Сакрэтамі паспяховай стральбы з нашай здымачнай групы падзяліўся супрацоўнік МНС Алексей Иванов, які выбіў 88 ачкоў са 100 магчымых. Очень сложные условия. Во-первых, мерзнут руки, это одно из основных. Во-первых, ветер мешает, отвлекает. Так что здесь надо сконцентрироваться самому, чтобы ты смотрел внимательно на мишени, на свои действия, которые выполняешь во время стрельбы. Вынікамі сваёй стральбы застаўся задаволены і губернатар вобласці Мікалай Шарснёў. Ён лічыць, што турнір на прызы старшыні аблвыканкама павінен дапамагчы ўпэўнена трымаць зброю ў руках не толькі прадстаўнікам сілавых структур, а і маладому пакаленню віцеблян, будучым абаронцам Айчыны. Это турнир первый, но я вижу, что мы будем более масштабно его тоже проводить. Наверное, даже подтягивая уже ребятишек-кадетов наших. То есть парень должен держать оружие, невзирая какая погода, какие условия. Должен стрелять, должен водить машину, должен водить БТР, танк. Это нормальный будет офицер, будет нормальный защитник Родины. Мой подход такой. Па выніках другого этапу турніру сярод прадстаўнікоў сілавых ведомстваў перамогу святкавала каманда абласнога ўправлення дэпартамента аховы. На другім і трэціх стралкі, дзяржбяспекі і ратаўнікі. А на першым этапе, дзе спрэчку вялі школьнікі ў стральбе з пнеўматычнай вінтоўкі, першынствавала каманда Віцебскага кадэцкага вучылішча. Сергей Мисурагин, Леонид Табола, навіны Віцебска. 5 жыхароў Віцебскай вобласці сталі героямі акцыі «Грамадзянская мужнасць». Кіраўніцтва ўправлення ўнутраных спраў Віцебскага аблвыканкама ўзнагародзіла неабыякавых людзей, дапамога якіх паспрыяла раскрыццю злачынстваў. Каго і за якія ўчынкі ўшанавалі ў матэрыяле Юліі Устінавай. За смелость и рашучасць адзначаны дыпломамі і падарункамі ад управлення ўнутраных спраў Дмітрый Миронов і Яўген Чудакоў. Красавіцкім вечарам маладыя людзі сталі сведкамі злачынства ў гарадскім пасёлку Руба. У цёмнай падваротні мужчына вырваў сумку ў жанчыны. Пачуўшы крык аб дапамозе, хлопцы не разгубіліся і кінуліся ў пагоню. Рабаўніка затрымалі і перадалі яго супрацоўнікам міліцыі. Высветлілася, што трапіўся мацёры злачынца, у чорным паслужным спісе якога налічваецца некалькі судзімасцяў. Прямо на наших глазах это все происходило. Сомнений в то время вообще не было. Просто переглянулись с товарищем и начали догонять его. Женщину мы знаем со школьной скамьи, наш завуч был. И не могли допустить этого. Тем более все происходило на глазах. Это, такого нельзя допускать. За неабыякавасць адзначаны пенсіянер Леонид Дадзеркін, які затрымаў серыйнага злодзея ў садаводчым таварыстве «Тирасполь», старшынёй якога з'яўляецца ўжо амаль чвэрць стагоддзя. Дарэчы, на рахунку Леонида Васильевича гэта ўжо 7-й затрыманы зламыснік. Я считаю, что ничего такого особо не сделал. Как говорится, гражданский долг свой исполнял. Все.
Сярод узнагароджаных і дзяўчына Александра Сенкевич і Наталья Тихонова. Работница аўтазаправачнай станцыі на выездзе з Віцебска адзначаны ў намінацыі «Закемлівасць і знаходлівасць». Познім вечарам, застаўшыся ўдваіх на змене, яны звярнулі ўвагу на пару нецвярозых маладых людзей, якія паводзілі сябе бесцырымонна і агрэсіўна. Аператары АЗС не разгубіліся, запісалі нумар машыны, патэлефанавалі ў дзяжурную частку ДАІ, націснулі на трывожную кнопку аховы. Супрацоўнікі ДАІ перахапілі хуліганаў на выездзе з аўтазаправачнай станцыі. Прычым не абышлося без пагоні, бо, як аказалася, адзін з мужчын сеў за руль п'яным і без правоў. Мы работали на смене, и просто два пьяных мужчин, один из них за рулем приехали. Ну и мы их стали задерживать, чтобы они не поехали дальше. У нас как-то была одна только цель, это все это сделать так, чтобы это хуже, последствий никаких не было. О награде мы не думали в этот момент. Я считаю, что это гражданский долг каждого человека, поэтому мы выполнили свой долг. Очень было приятно, что нас пригласили на такой праздник, на такое мероприятие. Традыцыі ў Дзень абаронцаў айчыны праводзіць акцыю «Грамадзянская мужнасць» амаль 10 гадоў. За гэты час узнагародамі ўпраўлення ўнутраных спраў адзначаны больш за 20 жыхароў вобласці, якія прымаюць актыўны ўдзел у ахове грамадскага парадку, праяўляюць мужнасць і гераізм у няпростых сітуацыях, не застаюцца абыякавымі, калі бачаць парушэнне закона. Главное, чтобы люди просто были не безучастны и где-то не совершали подвиг, да, а были хотя бы сообщали о совершенном правонарушении или преступлении, этого вполне достаточно. Но когда, к счастью, у нас много таких примеров, когда люди сами активно принимают участие в охране общественного порядка, пресекают, задерживают преступников, держат их, удерживают до приезда милиции. В общем-то, это говорит о том, что наше общество здорово и, в общем-то, поступательно развивается. На ўрачыстую цырымонію узнагароджання запрасілі моладзь, кадэтаў і школьнікаў, каб на жывых прыкладах грамадзянскай мужнасці выхоўваць падрастаючае пакаленне. Юлія Устінова, Олег Чарняк, навіны, Віцебск. Настаўнікі першай гімназіі Віцебска селі за парты разам з вучнямі, каб напісаць дыктант па-беларуску. Акцыя прымеркаваная да Міжнароднага дня роднай мовы, які 21 лютага адзначылі ва ўсім свеце. Дзень роднай мовы абвешчаны ЮНЕСКО 17 гадоў таму, каб папярэдзіць знікненне асобных гаворак свету і захаваць моўную разнастайнасць. У татальным дыктанце па роднай мове прыняла ўдзел і наш карэспандэнт Юлія Устінова. Гімназісты уважліва ўслухоўваюцца ў інтанацыі, ловяць кожнае слова і старанна выводзяць літары. Пісаць пад дыктоўку не настаўніка незвычайна. Сапраўды цікавы вопыт, прызнаецца загадчык літаратурна-драматычнай часткі Коласаўскага тэатра Алей Замкоўскі. З вуснаў носьбіта мовы слова гучыць проста натуральна. Я лічу, што гэта ідэя вельмі моцная. Яна, спадзяюся, будзе мець працяг і хай і іншыя школы падключацца да гэтай ідэі. У першай гімназіі акцыю «Пішам па-беларуску разам» падтрымалі каля 900 вучняў з 3 па 11 клас. Побач за парты селі і настаўнікі, а прыклад показала дырэктар. Сегодня я тоже оказалась в роли ученицы. Я вам хочу сказать, что я чувствовала себя прекрасно. Во-первых, потому что мне очень нравится текст. Такой необыкновенный, добрый текст о нашей родной Беларуси и, самое главное, нашей Витебщине. Старэйшым гімназістам прапанавалі ўрывак з кнігі Янкі Сіпакова «Чалавек на зямлі». Сам працэс не адрозніваўся ад звычайнага школьнага дыктанта. Спачатку тэкст зачытваецца цалкам, потым па сказах і кожная частка асобна. Тэкст доступны. Нормы, аб'ёмы, колькасць арфаграм, пунктаграм вытрымана, ён нелёгкі, але ён такі сярэдняй цяжкасці, разлічаны на сярэдняга вучня. Я вельмі спадзяюся, што нашы рабяты з ім справіліся. Но, акрамя таго, наша ідэя, безумоўна, была дасягнута. Мы пісалі разам па-беларуску. Татальны дыктант у першай гімназіі добрая традыцыя. Далёка не адзінае мерапрыемства, прысвечанае дню роднай мовы. Акцыямі і імпрэзамі насычаны цэлы тыдзень мовы. Усе шляхі прыводзяць не да Рыма, а да родных вербаў і бяроз. Гэтыя паэтычныя радкі належаць нашаму земляку, пісьменніку, паэту, філосафу Владзіміру Караткевічу. І яны традыцыйна становяцца эпіграфам да нашых беларускіх дзён. Ужо не першы год. І я не памылюся, калі скажу, што ўжо не першае дзесяцігоддзе. Але самае галоўнае, напэўна, для нашых настаўнікаў і мэтай усіх гэтых нашых акцый, дзён і фестываля прыцягнуць увагу да нашай
нацыянальнай мовы, статуснай мовы нашага народа. Татальны дыктант – гэта адукацыйны праект, які не проста дазваляе ўспомніць правілы ці школьныя гады. Ён аб'ядноўвае, робіць людзей часткай нечага большага. Я чувствую то, что я не одна, и то, что учителя, они тоже как-то во все это вовлечены, и вот эта вот сплоченность как старшего поколения, так и младшего, она действительно не может не радовать. Писать диктант з телевізора разом з наставниками було незвичайно і цікаво. І сподіваюся, що я не наробив помилок. Тэкст быў не вельмі складаны, ён напісан прыгожа, і я лічу, што ўсе напісалі яго добра. Хваляваліся не толькі вучні. Упершыню надыктоўвала тэкст для аўдыторыі рэдактар тэлерадыёкампаніі «Віцебск» Ксенія Смалоўская. Старалася правільна праінтаніраваць усе двукроп'і і працяжнікі. Праверылі веды арфаграфіі і пунктуацыі Юлія Устінова, Александр Прыстаўка. Навіны. Віцебск. На роднай мове віталі сотую віцебскую маладую пару, якая ўзяла шлюб у год стагоддзя органаў ЗАГС у Беларусі. Урачыстая цырымонія ў гарадскім ЗАГСе атрымалася незвычайнай і запамінальнай, а юбілейнай пары ўручылі памятны сертыфікат. Сёлета такім чынам органы запісаў актаў грамадзянскага стану па ўсёй вобласці адзначаюць сотых маладых і нованароджаных. Аналагічныя цырымоніі прайшлі ў Полацку і Новаполацку. Вясельны рэпартаж нашай здымачнай групы. Ой, с горы, с долины, ой, с горы, с долины. Сустрэча хлебам соллю, народныя спевы і рушнік як сімвал шчаслівай жыццёвай дарогі. Віноўнікамі такой цырымоніі ў гарадскім аддзеле ЗАГС Вераніка і Георгій сталі зусім нечакана. Пра шчаслівы збег абставін, які зрабіў іх юбілейнай парай, даведаліся ўсяго за 3 дні да рэгістрацыі. Затое рашэнне быць разам маладыя прынялі даўно. Праўда, у высакосны 2016 вырашылі ў ЗАГС не ісці. Для клятвы вернасці выбралі прыгожую дату 17.02.2017. Я беру тебя, Вероника, в законные жены. Обещаю любить и оберегать тебя. Как бы ни сложилась жизнь, и что бы ни случилось. Традыцыйны абмен пярсцёнкамі, вясельны танец і віншаванне родных для Веранікі і Георгія Казловых сённяшні дзень запомніцца асабліва. Іх імёны цяпер назаўсёды ўпісаны ў гісторыю Віцебска і гарадскога аддзела ЗАГС. Аб гэтым будзе нагадваць і памятны сертыфікат, уручаны сотай пары ў год стагоддзя органаў ЗАГС у Беларусі. Мы очень рады, на самом деле. Чувствуем себя какими-то звездами, столько много камер, столько много внимания. Да, мы очень были удивлены, что мы думали, но не до такой степени, что так будет все торжественно и в такой обстановке, что очень много внимания. За 100 гадоў сыграла вяселле і нарадзілася не адно пакаленне людзей, і ўсе гэтыя радасныя падзеі рэгістравалі органы ЗАГС. Зараз тут захоўваюцца тысячы самых жыццёва важных дакументаў. Святая святых Віцебскага гарадскога аддзела ЗАГС, архіў. Многія з гэтых пажаўцелых ад часу дакументаў уже занесены ў электронную базу дадзеных, аднак большасць застаюцца на паперы. У такіх вось кнігах запісу актаў грамадзянскага стану, аб нараджэнні, аб шлюбе, аб смерці. Амаль увесь даваенны архіў згарэў у гады Вялікай Айчыннай. Засталася толькі частка дакументаў за 1928 і 42 гады. Страчаную інфармацыю спецыялісты збіралі як маглі, аднак цалкам аднавіць архіў так і не атрымалася. В отделе ЗАГС Витебского горосполкома в настоящее время на хранении находится около 500 000 таких документов. И, конечно, каждая служба в процессе своей работы, она, конечно, заинтересована в том, чтобы получить какие-то сведения из нашего архива. И очень много, тысячи запросов, буквально десятками тысяч запросов мы получаем ежегодно для того, чтобы удовлетворить такие потребности и интересы различных организаций. Супрацоўнічае аддзел ЗАГС з органамі ўнутраных спраў і пашпартнай службы, прадастаўляе інфармацыю для нацыянальнага рэгістру. З нядаўняга часу ў Віцебскім ЗАГСе вядуць кнігу юбіляраў. Сюды запісваюць пары, якія адзначылі залатое і брыльянтавае вяселле. Праз дзесяткі гадоў на адной са старонак можа з'явіцца і сям'я Казловых. Статус юбілейнай пары павінен стаць для іх залогам шчаслівага і доўгага сумеснага жыцця. Ольга Шмаргун, Александр Прыстаўка, Навіны, Віцебск. Віцебскі
Віцебская абласная арганізацыя Беларускага саюза мастакоў адзначае 65-годдзе. З нагоды юбілею ў Віцебскім мастацкім музеі адкрыўся маштабны мастацка-дакументальны выставачны праект, на якім прадстаўлена больш за 80 твораў 58 аўтараў. Падчас вернісажу напярэдадні Дня абаронцаў айчыны ветэрану Вялікай айчыннай вайны, заслужанаму дзеячу мастацтва ў БССР Александру Александровичу Салаўёву уручана дзяржаўная ўзнагарода – ордэн Францыска Скарыны. С подробязностями наш корреспондент Татьяна Ивановская. Мастацка-дакументальны праект складаецца з 3 экспазіцый. Выстава левытокаў уяўляе работы творцаў, якія сталі сябрамі Саюза мастакоў у самым пачатку стварэння віцебскага аддзялення. Іх імёны ўжо даўно ў кагорце класікаў беларускага мастацтва. Каржанеўскі, Явіш, Клікушын, Бароўскі, Гумен, Салаўёў, Ляховіч, Тарасян і многія іншыя. Наступная выстава «Саюз творцаў» аб'яднала так званае залатое пакаленне сучаснай віцебскай мастацкай школы, хто ўвайшоў у рады арганізацыі з 1975 по 1990. Здесь представлены фотографии, на которых изображены и художественные советы, и заседания правления Союза художников, и пленеры, на которые выезжают художники. Такие теплые-теплые фотографии. И нашли много документов. Среди этих документов первый членский билет Антона Станиславовича Корженевского, который хранится в фонде нашего музея. Третья экспозиция, представленная ў рамках юбілейнага праекта, персанальная выстава славутага мастака Александра Александровича Салаўёва. Вернісаж азнаменаваўся яшчэ адной значнай падзеяй, як для самого мастака, так і для ўсёй культурнай грамадскасці Віцебска. За значны ўклад у развіццё мастацтва і культуры Беларусі Александру Салаўёву ва ўрачыстай абстаноўцы уручаны ордэн Францыска Скарыны. Всегда выставка нашего союза, особенно юбилейное, это событие. Это событие не только для участников, это событие, в общем-то, и для всего областного центра, и для всей нашей творческой интеллигенции. Но то, что сегодня получилось очень удачно, что приурочено как раз и открытию Сан Саныча Соловьева вручения ордена Францыска Скарыны, это величайшее событие. У экспозіцыю «Прастора пачуцця сэнс» увайшла толькі частка работ з фондаў музея, які Александр Салаўёў на працягу шматлікіх гадоў дарыў установе. Мастак застаўся вельмі задаволены кампаноўкай выставы і выбранымі для яе творамі. Тут можна ўбачыць жывапісныя, графічныя работы майстра, а таксама эскізы, зробленыя да тэатральных пастановак. Слава Богу, заметили что-то, что я что-то делал. Вся жизнь прошла, и она не попросту, значит, все же увидели, что можно обратить на него внимание, все же внимание какое-то, ну, иногда греет душу, не все же так, только себе дома открывать, ложить работу, иногда хочется, чтобы и тебя увидели и сказали какие-то слова, но не все же так обыкновенно ругали, а тут вдруг перестали ругать, вдруг сказали, что вроде что-то и получилось, а? Новому пакаленню творцаў ёсць на каго раўняцца. Такая плеяда мастакоў – узор адданасці справе і мастацтву, лепшым традыцыям славутай віцебскай мастацкай школы. У гэтым і бачыць адну са сваіх важных роляў дзеячы Віцебскай абласной арганізацыі Беларускага саюза мастакоў. Татьяна Ивановская, Сергей Котаў, навіны Віцебск. Штучныя горы і ўцёсы ў спартыўнай зале. Адзін з лепшых скаладромаў Беларусі пабудавалі ў гарадку. Тут даўно дзейнічае турыстычны гурток, а са з'яўленнем новага спартыўнага аб'екта колькасць жадаючых пакарыць свой Эверэст узрасла ў некалькі разоў. Скальны стэнд па сваім функцыянале адпавядае ўсім сучасным патрабаванням. На ўзроўні і бяспека. З падрабязнасцямі наш карэспандэнт Настасья Броўка. Яны не прапускаюць трэніроўкі, бо толькі тут могуць адчуць сапраўдную рамантыку альпінізму. Скал у гарадку няма, затое цяпер ёсць скаладром. За плячыма ўсяго некалькі трэніровак, а ўдзельнікі турыстычнага гуртка ўжо за лічаныя секунды уздымаюцца на 6-метровую вышыню. Скаладром пабудавалі ў спартыўнай зале другой гарадоцкай школы. І гэта адна з лепшых у Беларусі вертыкаляў, сцвярджаюць яго стваральнікі. 90 квадратаў, 5 маршрутаў з навісаннямі і зачэпамі розных форм. Прычым скальны стэнд можа трансфармаваць і будаваць трасы рознай складанасці, ад лёгкага да экстрэмальнага ўзроўню. Адначасова тут могуць займацца ў парах 10 чалавек. В этом году мы завершим строительство физкультурно-оздоровительного комплекса. Для районного городка это очень важный объект, очень важный. Не только потому, что заниматься будут и ребятишки, и молодежь, и взрослые, но и в плане дохода, в плане оказания услуг, это достаточно доходная статья.
То есть деньги, которые вложены, они дадут отдачу. Тренироваться на вертыкалі могуць і дзеці ва ўзросце ад 6 гадоў, і дарослыя. А прафесійныя скалалазы мараць дацягнуцца да п'едэстала Олимпиады. Скалалазанне – дебютант летних гульняў 2020 года. Это, кстати, уникальная конструкция, которая в Беларуси используется для проведения соревнований, тренировок по скалолазанию. Скоро у нас скалолазание станет олимпийским видом спорта, поэтому это уже, как говорят, дорогая ложка к обеду у нас. Белорусы на мировом уровне котируются. Конечно, хотелось бы и больше, но имеются свои лидеры. Пакуль удзельнікі секцыі турыстка-прыкладнога Нагабор'я назіралі за ходам будаўніцтва скаладрома, колькасць жадаючых займацца ў гуртку ўзрасла ў некалькі разоў. Падлеткі аказаліся больш дальнабачнымі нават за свайго настаўніка. Вопытны трэнер по турызму Геннадзь Бесаў спачатку скептычна ставіўся да новага спартыўнага аб'екта. Но когда я увидел, насколько это интересно детям, когда у них тут, они стояли тут в очередь, чтобы хотя бы как-то пробиться к этому скалодрому, ну всего 16 человек могут одновременно работать, а представьте 60 человек. Ну вышли с положения, потому что сейчас теперь одни приходят после 5-го урока, другие приходят после 6-го, и так до 5 часов каждый день. Сразу хотелось полазить тут, как бы попробовать этот адреналин, ну очень интересно. Акрамя скаладрому у спартыўнай зале абсталявалі 2 трасы для заняткаў спартыўным турызмам. Працаваць будуць на спорт і на заробак грошай. У хуткім часе тут з'явіцца і паўнавартасны экстрым-цэнтр з трасамі для турыстка-прыкладных Нагабор'яў. Плануецца, што да наяўных 2 трас дададуць яшчэ 4, каб ператварыць гэта месца ў турысцкі палігон. Настасья Броўка, Александр Петровецкі. Навіны. Гарадок. На лыжа-ролернай трасе ў гарадку прайшло традыцыйнае зімовае культурна-спартыўнае свята «Віцебская лыжня-2017». Сотні жыхароў вобласці выйшлі на старт гонак, прынялі ўдзел у гульнях, конкурсах і спаборніцтвах. А яшчэ частаваліся разнастайнымі прысмакамі, спявалі і танчылі пад акампанемент беларускіх музыкаў. Самыя яскравыя моманты свята ў рэпартажы Сергея Мисурагіна. Лыжаролерная трасса на Воробьевых горах у городку сустрэла удзельнікаў віцебскай лыжні густым туманам, павышанай вільготнасцю і сапраўдным вясеннім капяжом. Але на капрызы надвор'я мала хто звяртаў увагу. Са сцягамі, лыжамі і санкамі людзі рушылі да галоўнай пляцоўкі зімовага свята. А добры настрой стваралі снежныя казачныя персанажы, выстава ваеннай тэхнікі і шматлікія падвор'і, дзе пачастункі і прысмакі разыходзіліся на ура пад гукі гармонікаў і забіяцкія частушкі. Не менш прыемных і нечаканых сюрпрызаў падрыхтавалі арганізатары падчас урачыстага адкрыцця лыжні. Гледачы ўбачылі паказальныя выступленні супрацоўнікаў МНС. Ратоўнікі на лыжах і снегаходах выратавалі пацярпелага захопленай полымем машыны. Воіны-дэсантнікі 103-й мабільнай брыгады прапанавалі рукапашны бой, дзе трэба універсальна валодаць прыёмамі з агнястрэльнай зброі. Нягледзячы на туман, майстэрства кіравання крылатай машыны показалі і віцебскія верталётчыкі. Не испугала неплохая погода, прекрасно, что сегодня нет дождя. Поэтому я думаю, что праздник состоится, и людей будет не меньше, чем в позапрошлом году. Здесь созданы все условия, чтобы наши люди приезжали, катались и получали удовольствие. Еще до соревнований мы уже задачу свою выполнили, потому что я каждый день сюда ездил в течение последних 2-3 недель, и все люди тренировались. Все люди с Витебска приезжали, с городка, с других районов приезжали. Они тренировались, они готовились. Они задачу уже праздник выполнил. А сейчас просто надо, чтобы люди отдохнули, выступили красиво, и чтобы домой вернулись с хорошим настроением. Тем часом удзельнікі спаборніцтваў ужо ваўсю рваліся ў бой. Каманды ўсіх раёнаў вобласці зімой дарма часу не гублялі і падышлі да віцебскай лыжні на піку формы. На базе детской юношеской спортивной школы Олимпийского резерва мы провели значительную часть тренировок, почему и нацелены на победу. Прошлая суббота была районная лыжня Лёжнинская 2017. Выступило 28 команд, выбрали лучших. А естественно, вот от райисполкома у нас есть своя общая команда. Ну, те люди, которые тренировались, и вот надеемся на хороший результат. Готовились серьезно, потому что глубоко это город особенный, люди особенные, добрые, трудолюбивые. Поэтому мы хотим и в спорте показать, что мы лучшие. Пускай мы не первые, но мы будем лучшие, к тому мы стремимся. Першымі на старт выйшлі ўпраўленцы ў лыжнай эстафеце, прымаў удзел і кіраўнік вобласці Мікалай Шарснёў. Традыцыйны ён бег на заключным 4-м этапе. Старшня выканкама каньковым ходам з лёгкасцю пераадолеў 800 метраў дыстанцыі і фінішаваў з вялікім адрывам ад сопернікаў. Все выступают профессионально, все идут коньковым шагом.
форма какая, я уже сказал. Обуты, одеты, все с иголочки. Вот это, наверное, прекрасно. Это хорошо, что люди не спонтанно, люди готовятся к этому. А это значит время подготовки. Люди ведут абсолютно здоровый образ жизни. Правильно? Правильно. Если не достигли какую-то форму, значит, они завтра не бросят. Они завтра и послезавтра пойдут на лыжню и будут заниматься. Вот эта и цель, собственно, и достигнута. Не менш відовішчнае і захапляльнае дзейства разгарнулася і на імправізаваных спартыўных пляцоўках. Тут не толькі можна было пакатацца на лыжах. Дзеці на санях імчалі хутчэй за спартсменаў. Яны несліся з гор на тюбінгах ці каталіся ў сапраўдных санях. А яшчэ перацягванне каната, міні-футбол па калену ў снезе, армрэслінг, дартс і шахматы. І якое ж свята без аматараў жалезных гульняў. Праздник у нас тут очень веселый. Значит, можно покататься там и на санках, и на лыжах, и в футбол поиграть. Значит, там много всяких ларьков, где можно что-нибудь купить. Немножко, конечно, погода такая, влажность, сильно очень большая. Но так что замечательно, настроение положительное, все. Здесь уже второй раз участвуем. Приехали за первое место за канатом, первое место выиграли. Можем спокойно ехать домой все, да? Адным словом, прайграўшых на гэтым зімовым спартыўным свяце не было. Кожны знайшоў справу па душы, а дадому забраў не толькі зарад бадзёрасці і выдатны настрой, а і здабытыя ў чэснай барацьбе прызы і падарункі. Сергей Мсурагін, Сергей Котаў, Леонид Табола. Навіны гарадок. На змену спартыўным святам прыходзяць спартыўныя будні. Анонсам будучых паядынкаў, сустрэч і супрацьстаянняў гатовы падзяліцца мой калега Сергей Мсурагін. Вітаю цябе. Прывітанне, Вольга, Віцебск, Полацк, Брэст, Мінск і гэта далёка не поўны пералік гарадоў, дзе на наступным тыдні спартсменам Віцебскай вобласці трэба будзе праявіць усе свае лепшыя якасці, каб узняцца на п'едэстал. І пачну з сумнай навіны. Па выніках гладкага чэмпіянату Беларусі хакейныя клубы Віцебск і Наваполацкі Хімік-СКА апынуліся за бортам плэй-офф. Такім чынам афіцыйны сезон для нашых землякоў завершаны. А вось баскетбольныя і валейбольныя клубы маюць шансы пазмагацца за ўзнагароды. Таксама нялёгкія выпрабаванні чакаюць і прадстаўнікоў індывідуальных відаў спорту. 3 і 4 сакавіка баскетбольны клуб «Рубон» у родных сценах прыме сталічны «Імпульс Бдуір». Цана гэтых сустрэч вельмі высокая. Абодва сапернікі прэтэндуюць па выніках папярэдняга этапу розыгрышу заняць 4-й радок у турнірнай табліцы. А гэта дае перавагу сваёй пляцоўкі ў матчах плэй-офф. Будзем спадзявацца, што дадатковым імпульсам для віцеблян стане гістарычная перамога над Гродна-93, якой нашы землякі не маглі дабіцца 10 гадоў. У гэтыя ж тэрміны ў Барысаве пройдзе першы тур паўфінальнага этапу чэмпіянату Беларусі по волейболе. Барацьбу за медалі нацыянальнага розыгрышу віцебская марка ВДТУ аспрэчыць са сталічным будаўніком і барысаўскім батэ. Расказ аб гульнявых відах завяршу спаборніцтвамі гандбалістак. На пачатку тыдня ў Мінску стануць вядомы пераможцы Алімпійскіх дзён моладзі Рэспублікі Беларусь. На першым этапе спаборніцтва віцеблянкі занялі першае месца і маюць неблагія медальныя перспектывы. Чаго не скажаш аб гандбольнай камандзе «Віцебчанка». Аўтсайдер розыгрышу ў суботу ў Брэсце сустрэнецца з мясцовым Бярэсцем. А зараз да іншых відаў спорту. 28 лютага ў Стайках стартуе Кубак першынства Рэспублікі Беларусь па цяжкай атлетыцы сярод моладзі да 23 гадоў. Зборная каманда Прадзінскага краю выстаўляе дзве каманды, каб змагацца за медалі ў абодвух розыгрышах. На выхадныя Полацк прыме першынство в обласці па дзюдо. Спаборніцтвы пройдуць у спартыўным клубе «Алімпійц». А ў Віцебску ў зале бокса імя алімпійскага чэмпіёна Вячаслава Яноўскага будзе ладзіцца 19-й адкрыты турнір памяці воінаў-інтэрнацыяналістаў. Сергей Мсурагін, навіны Віцебск. А зараз ад спраў спартыўных звернемся да ваенных. Незвычайную акцыю пад назвай «Прызыў» напярэдадні Дня абаронцы Айчыны правяла наша тэлерадыёкампанія і абласны ваенны камісарыят. Пастрыгчыся нагала і стаць уладальнікам скутера. Каб атрымаць у падарунак мотаролер, трэба было прыйсці ў ваенкамат, выканаць некалькі простых для сапраўдных салдат заданняў і добраахвотна расстацца з валасамі. Тыдзень таму тэлерадыёкампанія «Віцебск» аб'явіла незвычайны конкурс. Кожны, хто адслужыў, мае на руках ваенны білет і не баіцца змяніць імідж, можа стаць уладальнікам скутера. Жадаючых паехаць на ім дадому больш за 60. Нестандартный подход. Показалось, что можно таким самым образом донести до призывников, которые еще не служили в армии, что ничего страшного в этом нет, что это дело нужное, важное. В свою акцию мы хотели внести толику юмора. Вот. Все-таки мы проводим очень много серьезных мероприятий.
и возложение на площади, и торжественное проведение мероприятий, работа со школьниками, работа с ветеранами. Захотелось принести немножко юмора. Гэтую акцию радио Витебск придумала для самых брутальных. Ахвяраваць валасамі пагадзіцца не кожны. Тым не менш, для абласнога ваенкамата готовых рызыкнуць хапае. Побач з нядаўнімі дэмбелямі 67-гадовыя абаронцы айчыны. Як вітаць афіцера, яны памятаюць добра. Атрымалася гучна і синхронна. Личный состав участников акции, посвященной Дню защитника Отечества и Вооруженных сил Республики Беларусь построены. Каб увайсці ў топ абаронцаў айчыны, трэба справіцца з курсам маладога байца, надзець процівагаз і разабраць аўтамат для гэтых людзей не праблема. Тым, хто хутчэй за астатніх зможа аднавіць вайсковыя навыкі, асобны прыз. Внимание, газы! Помимо скутера мы приготовили сертификаты, они разные номиналы имеют, от 10 рублей до 70 каждый. На эти сертификаты можно будет поухаживать за своим любимым автомобилем. Кто быстрее всех справится, получит самый ценный подарок – это сертификат на 70 рублей. Пасля армейскага нарматыву модная салдацкая стрижка ад лепшых цырульнікаў горада. Кожнага удзельніка акцыі фатаграфуюць і надаюць здымку парадкавы нумар для ўдзелу ў латарэі. Менавіта яна і вызначыць шчаслівага ўладальніка скутера. Я привык коротко стричься. Это как-то вот с армией, видимо, и пошло. Нравится, удобно. Летом не жарко, зимой как бы привык. Мужчина всегда должен быть коротко пострижен, подправлен. В чем преимущество короткой прически? Очень удобно. Сапраўдныя мужчыны служыць у арміі не баяцца, упэўнены Дмітрый Буракоў. Аб вайсковых гадах у віцябляніна прыемныя ўспаміны. Сябры, гітара, романтыка. У акцыі удзельнічае з-за ностальгіі по службе. Я думаю, что стоит сходить, это интересно. Я сам тоже служил срочную службу, потом служил по контракту, сходил на сборы. Если бы сейчас бы еще позвали, бы сейчас я бы послужил. Ничего страшного нет, интересно. Покататься по разным гарнизонам, поесть солдатской каши. Ну, есть свои трудности, но все вспоминаться сегодня, это очень здорово. 10 лет прошло, я бы заново пошел бы. Усіх абаронцаў айчыны, якія адважыліся на смелы ўчынак, ля ваенкамата чакала палявая кухня. Пасля смачнага абеду і армейскай стрижкі прызыўнікі адправіліся дадому і знерухомілі ў чаканні. Артур Смалякоў і Олег Чарняк. Навіны Віцебск. Прызыў скончаны. У прамым эфіры радыё Віцебскай праграмы «Вячэрні Віцебск» назвалі імя пераможцы сумеснай акцыі нашай тэлерадыёкампаніі і абласнога ваенкамата. Шчаслівым уладальнікам галоўнага прыза скутера стаў Андрэй Сцяпанаў. Розыгрыш прахадзіў у студыі радыё, а за ім сачылі галоўны рэдактар радыё Віцебск Марыя Вайцяхоўская і галоўны ваенком Руслан Шкодзін. Незалежнымі назіральнікамі сталі яшчэ два ўдзельнікі акцыі «Прызыў». Андрей, здравствуйте. Мы вас поздравляем. Сегодня вы у нас победитель акции «Призыв» и счастливый обладатель новенького скутера. В первую очередь мы, конечно, все испытываем зависть, потому что подарки, которыми мы делимся с нашими слушателями, с нашими участниками, игроками, они никогда нам не достаются, никогда. Мы сразу по умолчанию от них избавлены, поэтому, ну вот представляете, у кого-то скутер. Он служил и побрился, а у нас скутера нет. Ну, это шутки, разумеется, мы безумно счастливы вручать такого рода подарки, счастливы от того, что люди будут думать о нас хорошо. Это классно. Это интересно, это ново. Когда мне было предложено, опять-таки, скажем, стать участником данной акции, я поддержал полностью, потому что это наверное, интересно. Не засталіся без падарункаў і тыя, хто выдатна праявіў сябе падчас праходжання акцыі «Прызыў». З 57 удзельнікаў у прамы эфір тэлекафе паклікалі хлопцаў, якія найхутчэй апранулі процівагаз і сабралі аўтамат. Ім былі ўручаны грашовыя сертыфікаты і падарункі ад тэлерадыёкампаніі «Віцебск». Гэта была выніковая інфармацыйная праграма «7 дзён». Сустрэнемся роўна праз тыдзень на тэлеканале «Віцебск». Усяго добрага, убачымся ў эфіры.